Добрый вечер. Навіны панядзелка по-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна. Распачынаем аб'ектыў. Мы уратаваныя. Пусть даже не переживают. Никто от коронавируса в нашей стране не умрет. Лукашенко прааналізаваў захворванні мінулага года і распрацаваў лекі ад коронавируса. Мы видим уже, как работать. Мы уже нашли комбинации этих лекарств, чтобы спасать людей. Поправить здоровье няма охвотных. Лукашенко и его, так сказать, помощники, они лучшие санатории, лучшие пансионаты, они уже прибрали давно. У якіх санаторыяў большыя шансы застацца на плыву прыватных ці дзяржаўных? Як Беларусь зарабляе на коронавірусе? Квіткі для віртуальных замежных заўзятараў у 27 разоў даражэйшыя. Амаль до 3000 выросла колькасць зарэгістраваных выпадкаў заражэння коронавірусам у нашай краіне. Паводле афіцыйных звестак 29 чалавек пайшлі з жыцця. Але больш ніхто ад коронавіруса ў нашай краіне не памрэ, заявіў Александр Лукашенко. Кіраўнік краіны паведаміў, што ў Беларусі прааналізавалі захворванні мінулага года і вынайшлі лекі ад коронавіруснай інфекцыі, якая, дарэчы, з'явілася толькі 5 месяцаў таму. І гэта не адзінае, за што ўзяўся кіраўнік краіны. Цяпер і выраб масак пад ягоным асабістым кантролем. Ірына Драфічук падрабязней. Знайсці можна, але пабегаць давядзецца. Праблема з адсутнасцю сродкаў аховы ў аптэках, калі і вырашылася, то не паўсюль і не до конца. Чтобы купить перчатки, надо 5 аптек обойти. А про маски вообще молчу. Как раз из аптеки, маски, все наличие, гели, перчатки, все есть. Я номера аптек не знаю, прошла по всей Пушкинской. И что там? Там ничего. На сегодняшний момент я покупала маски, и из 3 аптек я только в одной их нашла, в районе Шмидта. И цена на них такая тоже далеко не, мягко сказать, не самая дешевая. Вырашыць праблему адсутнасці ахоўных сродкаў Александр Лукашенко загадаў на пачатку мінулага тыдня падчас адмысловай нарады з удзелам чыноўнікаў і кіраўнікоў установаў аховы здароўя, прыгразіўшы адстаўкай ураду. Ну так неужели мы маску не можем шить? Это недопустимо. Поэтому если есть где-то эти проблемы, вертикаль власти во главе с премьер-министром к понедельнику должны эту проблему снять. Беларусы недахоп сродкаў аховы вырашаюць сваімі спосабамі. Маски мы сами сделали себе. Это мне пошила подруга, и мы туда подставляем марлю. Маски мне выдают на работе. То есть у нас на работе с этим все очень строго. Выдают на работе, выдают для личного использования, но в перчатках не хожу. В швейных, сейчас в Меланже, да, где ткани продаются, там очень много людей покупает ткани и сами шьют маски себе. Моя маска. У магілёўскіх аптэках, куды завіталі нашыя журналісты, рэспіратараў няма, але прынамсі маски сёння ёсць. Маски есть в наличии, антисептики на водной основе для кожных покровов. У нас все есть, перчатки, обработка для рук и маски, все у нас есть. Вот такая у нас многоразовое использование, рубль 57. Александр Лукашенко ахоўнымі сродкамі вырашыў заняцца шчыльна. Падчас сённяшняй сустрэчы з міністрам аховы здароўя ды шэрагам чыноўнікаў ён даручыў падрыхтаваць пералік прадпрыемстваў, якія выпускаюць ці могуць пачаць выпускаць сродкі абароны. Я найду время побывать там, где я сочту нужным. И я спрошу, круглые ли сутки они работают и шьют маски? Вы понимаете, сейчас маски и прочие бахилы, они же очки и щитки, они же стоят бешеные деньги, цены подскочили. Пакуль жа сродкамі аховы для медыкаў у значнай ступені займаюцца валанцёры. Бабруйчанін Васіль Арсенцев пластиковые респираторы робіць на 3D-принтеры. Аналоги марлевых повязок, только сюда вставляется сменный фильтр и закрепляет. Если повязка намокла, надо выбрасывать или стирать, то диск поменял и все. Они обклеиваются здесь уплотнителем оконным, чтобы было мягко для лица, и резиночка вставляется. Вот так.
Такая маска друкуецца некалькі гадзінаў. Хутчэй робіцца ахоўны экран. Выраб такіх экранаў наладзіў прадпрымальнік Михаил Мороз, а збіраюць іх волонтеры. Наша задача здесь сейчас с волонтерами собрать. То есть он идет отдельно, вот такая часть на лицо и 2 крепежа, которые крепятся на голову, и тут еще такой подбородок. Вот. Наша задача собрать и развести, передать это врачам, которые делали заказ. Сабраныя экраны развезлі ў бабруйскія шпіталі. Штодня можна рабіць 2-3 сотні такіх экранаў, але паводле Михаила Мороза перашкаджае бюракратыя. У шпіталях не гатовыя брацца за оформление доброчинной допомоги. Если власти вовремя, там, как говорит Навальный, переобуются в воздухе и дадут добро на то, чтобы волонтеры обычные, такие как мы, могли делать такие вещи и просто без всяких формальностей отдавать, я тут никаких проблем и коррупционного следа не вижу. Шпіталізацыю хворых з лёгкай формай каронавіруснай інфекцыі Мінздароўя прапановвае замяніць самаізаляцыяй. А паколькі, паводле Лукашэнкі, рэжыму самаізаляцыі ў Беларусі няма, то колькасць носьбітаў каронавіруса можа павялічыцца не толькі ў больніцах, але і на вуліцах. Сродкі аховы ў гэтым выпадку будуць вельмі патрэбныя. Ірына Дарафейчук, Белсат. Москва будуе блокпосты. Ад серады перасоўвацца па расійскай сталіцы можна толькі з пропускамі. Нягледзячы на каранцінныя захады, эпідэмія каронавіруса распаўсюджваецца ў Расіі рэкорднымі тэмпамі. А тым часам у некаторых еўрапейскіх краінах з'явілася надзея на паляпшэнне сітуацыі. З падрабязнасцямі Александр Папко. Лік захварэлых набліжаецца да 2 мільёнаў, колькасць памерлых да 120 тысячаў. Ачунялі ад каронавіруснай інфекцыі ўжо 450 тысячаў чалавек. Найхутчэй эпідэмія цяпер распаўсюджваецца ў Турцыі ды Расіі. Призываем вас соблюдать режим самоизоляции и социальную дистанцию. У России за сотни колькасць хворых павялічылася на 2500 чалавек, дасягнуўшы 18 тысячаў. З іх больш за 11 тысячаў у Москве. Вакол расійскай сталіцы з'явіліся блокпосты. З серады трапіць у Москву і перамяшчацца па ёй можна будзе толькі паводле электронных пропускаў. Аднак дакументы паліцыя правярае ўжо цяпер. Что вы делаете на Арбате? В аптеку ходили. В какую аптеку? Ближайшую. От города Химки? У вас место жительства, какая разница? Вы знаете, что вы нарушаете? Парушальнікам прапускнога рэжыму пагражае пакаранне штрафамі ад 14 до 500 долараў у эквіваленце. Найбольш захварэлых цяпер у ЗША 560 тысячаў. 22 тысячы чалавек памерлі, з іх 1500 за гэтыя сотні. Карантин абвесілі ва ўсіх 50 штатах. Доўгімі апладысментамі калегі з мадрыдскага шпіталю развітваюцца з Эстэбанам, медбратам, які заразіўся на працы каронавірусам і памёр ва ўзросце 57 гадоў. Мы працуем на мяжы магчымасцяў. Мы насамрэч вельмі стомленыя, бо мы даглядаем пацыентаў ужо больш за месяц. Мы з калегамі стараемся трымацца адно аднаго, бо іначай працаваць проста немагчыма. І гэтая праца прыносіць плён. Колькасць смяротных выпадкаў у Іспаніі скарачаецца з пачатку красавіка, а колькасць хворых стабілізуецца. Урад дазволіў пачаць працу прамысловым і будаўнічым фірмам. Пры гэтым крамы і бары адчыняцца не раней за 26 красавіка. Як выводзіць эканоміку з каранціну, задумваецца і ўрад Вялікай Брытаніі. Прэм'ер-міністра Борыса Джонсона выпісалі са шпіталю, дзе з дыягнозам COVID-19 ён правёў тыдзень. Медыкі ўратавалі маё жыццё, несумнеўна. Вельмі цяжка падабраць словы, каб выказаць ім маю ўдзячнасць, але спачатку я хачу падзякаваць кожнаму ў аб'яднаным каралеўстве за намаганні ды ахвярнасць. За месяц карантину колькасць заяваў на атрыманне выплатаў па беспрацоўі дасягнула 1 мільёна 200 тысячаў чалавек. Еўрапарламент на час эпідэміі аддае частку сваёй сядзібы ў Брусэлі пад 2 прытулкі. Адзін для бяздомнікаў, другі для тых, хто выйшаў са шпіталю, але не можа вярнуцца дадому праз каранцін. У час пандэміі дэпутаты атрымалі права не прыязджаць у Брусэль, а галасаваць праз электронную пошту. Александр Папко, Белсат. Паправіць здароўе ў беларускіх санаторыях замежнікі з вядомых прычынаў не могуць. Адзіная надзея на беларусаў, але і яны не спяшаюцца ратаваць айчынны рынак адпачынку. Чаму? І ці падтрымае дзяржава гэты бізнес? Адказы ў матэрыяле маіх калегаў. Блакітнае сэрца краіны апусцела. Гаворка пра найвялікшае беларускае возера Нарач і шматлікія санаторыі ды базы адпачынку на ягоных берагах. У некаторых, як у Нарачанскім беразе, людзей зусім не відаць. У іншых наведнікаў стала менш напалову. Гости из Российской Федерации, гости из Прибалтики, они не приехали в силу таких объективных причин. Но, вы знаете, у нас
Если взять даже по прошлому году, то у нас 50% занимали иностранные гости и 50% это граждане Беларуси. Поэтому мы надеемся, что граждане Беларуси активизируются. Падобная ситуацыя не толькі тут, але ва ўсёй краіне. Замежнікі тысячамі анулююць пуцёўкі. У адным толькі бабруйскім санаторыі імя Леніна 300 адмоваў. Ягоны галоўны доктар у каментары вечарняму Бабруйску не хавае. Вымушаная закрыць частку карпусоў, да і перавесці персанал на палову стаўкі. Адным ляшчабніцам удаецца ратаваць сітуацыю тэндерамі за беларускімі прадпрыемствамі, іншыя пераходзяць на рэжым выжывання. Прывабіць турыстаў падчас эпідэміі магло б толькі радыкальнае зніжэнне коштаў на адпачынак. Але знізіць іх можна толькі тады, калі турыстаў будзе шмат. Есть работники, которые должны получить зарплату, есть энергозатраты, есть другие расходы, которые на питание расходы, которые тоже. И чем меньше становится людей, тем больше, соответственно, себестоимость становится. Допустим, одно дело считать себестоимость при загрузке 100%, и другое дело считать себестоимость при загрузке, допустим, 50%. Пакуль межы закрытыя, нельга выправіцца на мора ў Егіпет ці Турцыю, частка беларусаў можа абраць месцы з дэмакратычнымі коштамі, як, да прыкладу, санаторый «Журавушка». 550 рублёў з асобай на 12 дзён з лячэннем. Неблагая альтэрнатыва. Цяжэй будзе знайсці кліентаў такім санаторыям, як Прыазёрны, з коштамі пад 1000 рублёў за 10 дзён адпачынку. Даже не знаю, что и сказать. 80 рублей, шведский стол. Пересчитать на доллары. Уже трудно пересчитать. Для нас это дорого. Дорого. За свою зарплату я не могу позволить, хотя я тоже медик. С моей зарплатой вогуле ніяк не отбудется такого. Буду ждать, коли на працу предложат мне путевку, чтобы я могла ехать за державные кошты. Частково платил профсоюз, частково платила я. Але калі беларусы не паедуць у санаторыі, ці то за пандэміі, ці то за коштаў, то і так прафінансуюць іх са сваіх кішэняў. Большасць такіх здраўніцаў уваходзіць у структуры дзяржаўных кампаніяў, якія фінансуюцца непасрэдна з бюджэту. Гэтак той жа Прыазёрны прыпісаны да ўправлення справамі прэзідэнта, а «Журавушка» на балансе Менгарвыканкаму. Натуральна, на поўнае падтрыманне могуць разлічваць толькі абраныя. Лукашенко и его, так сказать, помощники, они лучшие санатории, лучшие пансионаты, они уже прибрали давно. Вот. Поэтому они будут поддерживать. Будут поддерживать и будут финансировать из госбюджета. А какие-то корпоративные тоже части силовых структур будут поддерживать. Санаторыі ж, што павіслі на балансе мясцовых уладаў, застануцца і на іхным сумленні. Паводле эканаміста, далёка не кожны такі пансіянат можа разлічваць на дзяржаўнае падтрыманне, як і на новых гасцей. Прынамсі, цягам бліжэйшага месяца, пакуль сезон хутчэй не адпачынку, а каранавірусу. Ігор Кулей, Всеволод Шлыкаў, Белсат. Разгар эпідэміі не прычына спыняць рэпрэсіі супраць нашага тэлеканалу. Журналістцы Ларысе Шчыраковай прысудзілі 945 рублёў штрафу. Здымкі пратэсту гомельцаў на набярэжнай Сожу суддзя палічыла незаконным вырабам прадукцыі медыяў. Абвастрэнне, якое звязана з нежаданнем уладаў, каб незалежныя СМІ асвятлялі, аб'ектыўна асвятлялі, поўна асвятлялі сітуацыю з каранавірусам. Таму што дзяржаўныя СМІ, яны сітуацыю скажаюць, яны замоўчваюць. Адметна, што менавіта сёння Ларыса Шчыракова адзначае дзень народзінаў. Гэта ўжо другі раз, калі суд над журналісткай прызначаюць на ейнае асабістае свята. Сваю салідарнасць з Ларысай Шчыраковай выказалі дзясяткі шведскіх журналістаў. У Пінску развіталіся з журналістам парталу «Медіапалесе» Васілём Мацкевічам. У апошні шлях яго правялі калегі і блізкія. На пахаванне не здолеў трапіць ягоны 18-гадовы сын Адам. Ён на каранціне ў інфекцыйным шпіталі. Сегодня я была на приеме, скажем так, у главного врача. Я забирала результат теста на коронавирус. Он был отрицательный. Ребенок должен был присутствовать на похоронах отца. Если бы все было в порядке, то я думаю, что его бы отпустили. Это тот редкий журналист, которого воспринимали власти, которому давали комментарии. Они не могли не реагировать на него, потому что он все равно добивался своего. Он просто это делал очень искренне, очень
культурно, это в высокой степени порядочный человек. Василь Мацкевич памёр раніцай 11 красавіка ў рэанімацыйным аддзяленні пінскай цэнтральнай больніцы. Напярэдадні мужчына скардзіўся, што ягонае здароўе рэзка пагоршылася, цяжка дыхаць. Сваякі падазраюць, што ў журналіста быў каронавірус. Мацкевічу было 46 гадоў. Пэўны час ён супрацоўнічаў і з нашым тэлеканалам. Белсат выказвае шчырае спачуванне родным і блізкім журналіста. 80 гадоў катынскай трагедыі, калі ў Крамлі пастанавілі забіць жаўнераў войска польскага, якія апынуліся ў палоне Савецкага Саюза пасля яго нападу на Польшчу ў 1939 годзе. Шмат каго з палонных расстралялі ў катынскім лесе каля Смаленску. Паводле гісторыкаў, кожны трэці з іх паходзіў з беларускіх земляў. Рэпартаж Тацяны Ўласенкі. У весну 1940 года по постанове Политбюро на загад Сталина працоўнікі НКУС расстралялі 21 857 грамадзянаў Польшчы на тэрыторыі Савецкага Саюзу. Значную частку расстрэлу правялі ў катынскім лесе пад Смаленскам. Тут расстралялі 4421 асобу. Некаторыя гісторыкі мяркуюць, кожны трэці з расстраляных быў нарадзінцам беларускай зямлі. У катынскі лес людзей звазілі сотнямі. Расстрэльная праца вялася ўначы пад раніцу. Стралялі ў патыліцу. Савецкая зброя вельмі хутка награвалася і давала асечкі. А таму часцей за ўсё нкусаўцы выкарыстоўвалі больш надзейныя нямецкія вальтэры. Нямецкія кулі, знойдзеныя ў лесе, доўга мацавалі версію савецкіх гісторыкаў пра нацысцкі след злачынства. І хоць у 1990 годзе Масква прызнала масавыя забойствы за Савецкім Саюзам, стаўленне яе да трагедыі дагэтуль застаецца дваякім. Отказывается не только там проверить политический мотив этой казни, так, который требуется по действующему российскому закону о реабилитации жертв политических репрессий. Отказывается признать сам факт гибели этого любого поименно названного человека. Расстрэлы чыніліся і на сённяшніх тэрыторыях Украіны і Беларусі. Кіеў адкрыў свае архівы. Беларускі катанскі спіс з імёнамі 3870 жаўнераў польскага войска і гэтак жа, як і расійскі, дагэтуль застаецца пад замком КДБ. По Катынскому делу насчитывается 164 тома. 84 тома содержат уголовного дела по этому преступлению, содержат документы с грифом «секретно». И поэтому даже польскую сторону знакомили только там, где не было вот этих секретных документов. То есть даже Россия не рассекретила в полном объеме эти документы. На запыт польскіх журналістаў у 2010 годзе Лукашенко паабяцаў асабіста заняцца беларускім катынскім спісам. Але праз год заявіў, што, цытата, «ніводнага паляка на тэрыторыі Беларусі расстраляна не было». Польские коллеги установили уже предположительно карта 98 фамилий из этого списка белорусского катынского. Центр польско-российского диалога и согласия называют уже порядка 500 фамилий. Притом семьи их, как и все семьи оставшихся офицеров польской армии, 13 апреля были депортированы в Казахстан и Западную Сибирь. Что касается Лукашенко, у него только один страх. Страх, что сначала вот это он признает, что расстрелян, покажет документы, а потом могут быть какие-то материальные иски. Раздел про катынскае злачынства ў 2013-14 годах цалкам знікае са школьнай праграмы. Тэма Катыні больш не згадваецца ў беларускіх падручніках. Урочышча Курапаты – найбольш вядомае месца масавых сталінскіх расстрэлаў. На думку гісторыкаў, менавіта тут могуць ляжаць ахвяры з беларускага катынскага спісу. Ушанаваць іхную памяць вось да гэтай магілы штогод прыходзяць як палякі, гэтак і беларусы. Тацяна Ўласенка, Белсат. Пакуль улады іншых краінаў думаюць, як абараніць людзей ад COVID-19, улады нашай краіны думаюць, як зарабіць на каронавірусе. Міжнародныя авіякампаніі скасоўваюць рэйсы і нясуць страты. Белавія працягвае летаць у бесканкурэнцыйных умовах. У свеце адмянілі спартовыя спаборніцтвы. У нас квіткі на футбольныя матчы, якія каштуюць 2,5 рублі, замежнікам прадаюць за 67 рублёў. Як за гульнёй паміж берасцейскім «Дынама» і «Іслаччу» назіралі рэальныя і віртуальныя заўзятары, пабачым у сюжэце без каментара.
Гэта не ўсё пра спорт. Мае калегі падрыхтавалі агляд апошняга трэцяга туру чэмпіянату Беларусі по футболе. Адзінага футбольнага турніру ў Еўропе, які не прыпынілі з прычыны каронавіруса. Запрашаю глядзець адразу пасля прагнозу надвор'я, які будзе ўжо праз момант. У мяне ж на гэтым уся інфармацыя. Бывайце здаровыя, беражыце сябе і сваіх блізкіх.